Янкович Кіра, дасціпны певень. Уладзімір Дубоўка. Прыйшоў аднойчы певень на гумно, ды не адзін, з усёй сям'ёй курынай. Яго сюды ўжо вабіла даўно, не куча нават, а гара мякіны. Пакуль парадкі певень тут навёў, спяваў: «Кукракуды, кока-кока». Лісіца ўраз падкралася з кустоў, схапіла пеўня і ўцякаць з падскокам. Эх, певень думаў, згіну сам няхай, ды хто ж сям'ю маю цяпер дагледзіць? А куры ўзнялі страшэнны хай, што іх пачулі ўсе бадай суседзі. «Глядзі, глядзі, — пачаў крычаць народ, — лісіца пеўня цягне, Цымона». Пакуль ліса не скокнула праз плот, ёй певень раду стаў даваць з палону. «Ты адкажы ім, певень жа не ваш, чаго кадзеліць на чужое зрэнкі?» Лісіца з радасці спыніла марш, раскрыла рот, каб адказаць на енкі. А певень пырх і да сваіх курэй. Ды як яшчэ ў падлёт распяўшы крылы. Лісіца кінулася ў лес хутчэй, бо каля плота забрашчалі вілы.